Чаму крэдыты гэта добра? Бо калі ты бярэш крэдыт не проста на нейкае ўжыванне, напрыклад, на ежу ці там на штосьці яшчэ, а менавіта на бізнес, і твой бізнес за кошт таго крэдыту будзе расці на большы адсотак, чым адсотак, які ты будзеш плаціць па гэтаму крэдыту, то ты у плюсе на той адсотак, на які твой бізнес расце больш, чым адсотак по крэдыту. Вось, што я хацеў вам сказаць. Таму, калі вы бізнесмен і у вас ёсць магчымасць взяць добры крэдыт, які вам дазволіць хутчэй развінуцца, і у вас было развіццё, то можете браць крэдыт, а можете не браць. Ахахахаха. Тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум-тум, сагур.